Гомельшчыне праходзіць тыдзень здароўя, моладзь, здароўя, вобраз жыцця. Сёння ў яго рамках прайшоў круглы стол з удзелам спецыялістаў абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя, а таксама медыкаў. Кожны дзень тыдня здароўя прысвечаны асобнай тэматыцы. Гэта ў прыватнасці прафілактыка сардэчна-сасудзістых захворванняў і ўжыванне псіхатропных рэчываў, асновы рацыянальнага харчавання. Сёння асаблівую ўвагу надалі парушэнням зроку ў маладых людзей. Тэма сапраўды актуальная, у тым ліку для дзяцей і падлеткаў. Статыстыка не суцяшальная. У Беларусі зараз кожны трэці непаўналетні, у той ці іншай ступені мае захворванні зроку. Недахоп сна, маларухомы лад жыцця, вельмі частае карыстанне камп'ютарам і мабільнымі прыладамі. Галоўныя прычыны ўзнікнення праблем. З гэтым мы праводзім такія акцыі, паскольку індывідуальная работа тоже важна, і какие-то единичные мероприятия, но лучше проводить какие-то такие комплексные акции, либо включать, разрабатывать и реализовать целые программы, профилактические проекты, направленные на сохранение и укрепление здоровья молодежи, детей и подростков. А главное, чтобы сформировать у них ответственное отношение к своему здоровью.